Усім прывітанне, мы ў жывым эфіры. Гэта «Творчая кухня», сумесны праект Еўрарадыё і Беларускага ПЭН-цэнтра. Гэта ўжо чацвёрты раз, калі мы збіраемся, ну, так бы мовіць, на сімвалічных кухнях, хаця падобна да таго, што наша сённяшняя госця, гэта выдавец і перакладчыца Надзея Кандрусевіч, такі знаходзіцца сапраўды на кухні. Прывітанне, Надзея. Прывітанне. Не, не на кухне. Не на кухне. Вось я на кухне, а Надзея не на кухне. Сувядоўцы мая па сённяшняй творчай кухні Марыя Калеснікава, рэдактарка Еўрарадыё, ўсё ж такі апраўдвае названне праграмы «Творчая кухня» і знаходзіцца на кухні. Сёння мы будзем размаўляць, я думаю, як вы ўжо зразумелі крыху, па-першае, пра тое, як у Беларусі выдаюцца дзіцячыя кнігі, бо Надзея кіруе выдавецтвам «Коска», якое спецыялізуецца менавіта на дзіцячай літаратуры. Ну а па-другое, пра пераклады, у прыватнасці пра пераклады са шведскай мовы, чым займаецца Надзея, і пра тое, чаго беларускай дзіцячай літаратуры не хапае, чаго у беларускай дзіцячай літаратуры яшчэ не хапае. Надзея, распавядзіце для пачатку, які быў ваш шлях менавіта да дзіцячай літаратуры? Прывітанне яшчэ раз усім. Насамрэч ён склаўся так выпадкова, даволі хаатычна, бо я ніколі не планавала, што я буду перакладаць менавіта дзіцячую літаратуру, ці тым больш не думала калісьці 10 год таму, што у меня будзе сваё ўласнае выдавецтва, якое будзе выдаваць дзіцячую літаратуру. Я вучылася ў лінгвістычным універсітэце, вучыла ангельскую мову, італьянскую, і на апошніх курсах пачала вучыць шведскую мову, пачала паралельна, мне пачаў цікавіць пераклад, але я перакладала ўрыўкі збольшага для дарослых. І калі толькі я пайшла ўжо ў дэкрэтны адпачынак з сынам пасля сканчэння універсітэту, тады ў Беларусі амбасадарам Швецыі быў Стэфан Эрыксон. Мы з ім ужо былі знаёмы, бо дзесьці сустракаліся, мелі нейкія кантакты. Ён патэлефанаваў, сказаў: «Надзя, табе ўсё роўна няма чаго рабіць, ты сидзіш дома, тут у нас есть класная кніжка, давай, можа, ты перакладзеш». Ну і так выпадкова аказалася, што гэта была кніжка дзіцячай пісьменніцы Юі Вісландер «Малы мядзведзік». Гэта кніга, якую яна напісала больш за 30 гадоў таму, але ў Швецыі і па ўсім свеце яна больш папулярная дзякуючы сваім кнігам пра Маму Му і Крумкача. Тады я наогул нічога не ведала ні пра Юю Вісландер, ні пра Свена Нордквіста. Гэта кніга «Малы мядзведзік», яна складаецца з частак, там, напэўна, 20 25 частак. Маленькі хлопчык апавядае свайго імя перад сном свайму мядзведзіку, што з ім здаралася на працягу дня. Вось. Ну і тады я уже пачала цікавіць, у меня быў маленькі сын, я уже пачала цікавіцца, якія кнігі я буду яму чытаць, і пачала глядзець іншыя кнігі Юі. Яна прыехала ў Менск, мы з ёй пазнаёміліся. Я пабачыла яе кнігі пра Маму Му, закахалася ў Юю, у аўтарку. Мы пасябравалі, і закахалася таксама ў яе кнігі пра Маму Му і Крумкача. Ну і вось з таго часу ўжо больш за 10 гадоў, майму сыну зараз 11, ну, я так адлічваю, колькі яму, столькі і часу. Даволі традыцыйны такі шлях да дзіцячай літаратуры. Беларусы запаўняюць сабой тую пустату, якая ёсць вакол іх, таму што больш ніхто гэтую пустату, в прынцыпе, замест іх не запоўніць. Да. Два складнікі — гэта сваё дзіця і Стэфан Эрыксон, чалавек, які добра валодае беларускай мовай, хаця і з'яўляецца замежным дыпламатам, у прынцыпе, як і шмат хто з замежных дыпламатаў, мог бы яе не вучыць, але вывучыў і дагэтуль час ад часу, калі здараецца нагода з беларусамі паразмаўляць, на ёй размаўляе. Як вы думаеце, калі б вы яго не сустрэлі, з якой бы вы мовы перакладалі? Ну і, дарэчы, акрамя шведскай, ёсць нейкі досвед? Ну, акрамя Стэфана, яшчэ у меня была такая дзіцячая, я думаю, тут неяк усе пазлы склаліся ў одну агульную карцінку, таму што яшчэ ў дзяцінстве мы вельмі шмат, нам бацькі з маёй сястрой чыталі шмат Астрыд Ліндгрэн твораў па-руску, яны тады не былі перакладзеныя на беларускую мову. І тата часам перакладаў урыўкі, ну, бо ў мяне бацькі беларускамоўныя, яны размаўлялі з намі па-беларуску, і я, ну, так уже, напэўна, падсвядома дзесьці хацела б перакласці Астрыд Ліндгрэн на беларускую мову. Ось, ну, калі я уже вывучыла, у сэнсе скончыла універсітэт і пачала займацца перакладамі, ўжо з'явіліся пераклады Астрыд Ліндгрэн, бо ёсць пераклады і пра Карлсона кніг былі ўжо на той час, і пра Піпі Доўгую Панчоху. Таму, ну, мне хочацца верыць, што я б усё роўна перакладала са шведскай мовы. Шведская была закладзена ў падкорцы. Як, Напэўна. Надзея, ну, вы таксама перакладчыца з ангельскай і з італьянскай мовы, так? Там не знайшлося нейкіх кніжак вось у іх дзіцячай літаратуры, якія захацелася б вось таксама перакласці на беларускую мову? Ну, тут хутчэй мой шлях да шведскай дзіцячай літаратуры пачаўся менавіта з кнігі Юі Вісландер. Я пачала больш цікавіцца тым, што ёсць у шведскай дзіцячай літаратуры, іншых аўтараў, іншых ілюстратараў. Пачала больш актыўна сачыць за буйнейшымі выдавецтвамі Швецыі і за маленькімі выдавецтвамі, бо ў Швецыі ёсць выдавецтва, які складаюцца таксама з аднаго чалавека, як і Коска. Вось там выходзіла, напрыклад, кніга Сары Лундберг «Птушка ўва мне ляціць куды захоча». Гэта кніга выйшла ў маленькім выдавецтве, якім кіруе дзяўчына Дженні Франке. Яна адна ў гэтым выдавецтве вось выдае тыя кнігі, якія яна любіць. Таму і хутчэй праз гэта я пачала для мяне проста адкрыўся неверагодны свет, багаты. Я праўда лічу, што шведская дзіцячая літаратура, яна зараз, ну, адна з самых багацейшых і цікавейшых у свеце, бо потым у мяне был потым я на працягу апошніх гадоў я шмат езжу па розных кніжных кірмашах, напрыклад, у Франкфурт, ці у гэтым годзе мусіла ехаць у Балонію на дзіцячы кніжны кірмаш найбуйнейшы, але за пандэміі у мяне куча паездак такіх працоўных проста скасавалася, менавіта такіх цікавых. Я бачыла ўжо і ангельскамоўную літаратуру шмат, і нямецкамоўную літаратуру, і ўжо бачыш нейкія пэўныя асаблівасці, хоць не так ужо у гэта дасканала спрабуеш сачыць за гэтым, але ўсё роўна ўжо бачна адрозненне, чым адрозніваецца нямецкамоўная літаратура дзіцячая, чым адрозніваецца французскамоўная, чым адрозніваецца літаратура Квебека, напрыклад, ад Бельгіі, Францыі, вось гэтых рэгіёнаў, бо там стыль ілюстратараў розны. Чым адрозніваецца скандынаўская літаратура, я маю на ўвазе не толькі шведскую, але і фінскую, нарвежскую, дацкую літаратуру. Ты уже пачынаеш гэта, чым наша літаратура адрозніваецца бліжэйшых нашых суседзяў, чэхаў, палякаў, бо там таксама вельмі шмат цікавых і аўтараў, і ілюстратараў, пра якія проста мы не ведаем. Таму тут проста мусіш вызначыцца, з чым ты хочаш працаваць і далей, бо ўсё ахапіць немагчыма. Я вельмі спадзяюся, што сярод нашых перакладчыкаў знойдуцца тыя, хто будзе цікавіцца там чэшскай, польскай і будзе прыносіць у беларускую літаратуру таксама і пераклады з гэтых моў менавіта для дзяцей. З французскай. Ну, калі мы ўжо пачалі пра адрозненні, то ці можна крыху падрабязней? Мне здаецца, дарэчы, што для свядомасці дзіця вельмі важна тая літаратура, якую яно чытае, і, адпаведна, ну вось, якія казкі выбіраць, які ўплыў яны могуць аказваць. Нямецкая літаратура дзіцячая, кажаце, адрозніваецца там ад скандынаўскай і нават ад бельгійскай, ну, Бельгія, в прынцыпе, амаль суседняя з Нямеччынай краіна. Вось, што тут можна сказаць, які можа быць уплыў, і можа, калі трэба выхаваць якія-небудзь рысы характару, вось маці ці бацька адчувае, што у дзіця не хапае, там, у сына ці дачкі не хапае чаго-небудзь, да, вось якія кніжкі ім чытаць? Ну, хутчэй, я наогул лічу, што дзіцячая літаратура не мусіць выхоўваць. А дзецям мы чытаем не для таго, каб выхаваць. І дзіцячая кніга — гэта не падручнік па выхаванні ці, а больш як і дарослая літаратура, мы таксама чытаем для задавальнення, для таго, каб знайсці сябе ці пабачыць сябе ў розных сітуацыях, так і дзеці. І, у прынцыпе, гэтую традыцыю такой свабоднай дзіцячай літаратуры, без такога маралізатарства, педагагічнасці, яна заклала Астрид Ліндгрен у сярэдзіне дваццатага стагоддзя. У 1945 годзе выйшла кніга пра Піпі Доўгую Панчоху. Вось у гэтым годзе яна юбілей такі святкуе. Адзначае гэтая кніга. Яна, можна сказаць, распачала такі залаты век шведскай дзіцячай літаратуры, дзе да дзіцёнка ставіцца з вельмі такой павагай, і дзіця стаіць у цэнтры літаратуры. Таму хутчэй такі адрозненне, чым зараз адрозніваецца сучасная скандынаўская, шведская дзіцячая літаратура, я б назвала некалькі такіх адрозненняў. Гэта разнастайнасць, неверагодная разнастайнасць стыляў. Я маю на увазе эстэтычна, ілюстратары, просто можна назваць дзесяткі ілюстратараў, кожны з іх працуе ў сваім стылі, а гэта выхоўвае у нашых дзетках мастацкі густ, то, як яны бачаць розныя рэчы. Ну, для мяне, напрыклад, гэта вельмі важны складнік, калі я выбіраю тыя кнігі, якія я буду перакладаць. І таксама у шведскай дзіцячай літаратуры уздымаюцца, яны не баяцца, гэта смеласць, не баяцца ўздымаць розныя, размаўляць з дзецьмі на самыя складаныя тэмы. Гэта просто разнастайнасць тэмаў, якія ўздымаюцца дзіцячай літаратуры. Ну і гэта ідзе ад таго паняцця, ну, як бы аснова таго, што усе дзеці — гэта людзі, такія ж, як і мы, просто у іх менш досведу, і мы мусім да іх ставіцца з павагай, і з гэтага выцікае, што мы можам з імі абмяркоўваць усе тыя рэчы, якія мы абмяркоўваем паміж намі, дарослым. Я маю на увазе тут тэмы пра смерць, пра хваробы, пра розныя страхі і разам з тым пра нешта вясёлае, просто лёгкае. Таму вось такі дыяпазон ад складаных тэмаў да нейкіх забаўляльных, просто цікавых, лёгкіх тэмаў. Вось гэта, напэўна, адрозненне. Ну і ў гэтым і багацце шведскай дзіцячай літаратуры. Марыя, бачу, што ты хочаш задаць Ну, пытанне. я не хочу задать таксама пытанне, я просто хочу пагадзіцца з Надзей, таму што натуральна, што ў дзяцінстве, напрыклад, я ведала Астрыд Ліндгрэн выключна па кнізе «Пепі Доўгая панчоха» і «Карлсон». У мяне дагэтуль яшчэ захавалася свая ўласная вось гэта такая старая кніжка пра Карлсона, зялёная такая, вось з гэтымі ілюстрацыямі. І, ну, класна, што мы з Рыгорам вось акурат з Карлсонам знаёміліся па ёй. Вось, але мы сапраўды неяк так інтуітыўна, відаць, выбралі менавіта скандынаўскую літаратуру з Рыгорам. І тут есть такі цікавы нюанс, што, напрыклад, калі ну, нейкія такія спробы прапанаваць яму нешта такое больш усходняе, яны заўсёды правальваліся. І мне падаецца, што тут акурат і ёсць той момант, што, ну, няма у скандынаўскай літаратуры такога нейкага маралізатарства, такога, што вось там, калі, напрыклад, узгадаць, ну, я не ведаю, там Дзяніскіны расказы, да, што Дзяніска заўсёды быў там вось не меў рацыю, так, і заўсёды мама на яго крычала, заўсёды там нешта такое было. А тут, канешне, просто досыць розных гісторый, безліч розных гісторый, і ўсе яны, ну, просто фантастычныя, сапраўды. Взять Расмуса Бадзягу, напрыклад, ці Эміля, так, з Лённебергі. Ну, я не ведаю, я сама гэтыя кніжкі для сябе адкрывала разам з Рыгорам. Мы многія з іх просто перачытвалі, ну, не ведаю, па 100 разоў. Вось. І, ну, ёсць кнігі, у якіх я просто чытаю і рыдаю, ён мяне просіць: «Мама, калі ласка, супакойся». Ось. Але мы, напрыклад, так, мы чытаем і нарвежскую літаратуру, там Вестлі, напрыклад, перачыталі вельмі шмат. Мы чытаем галандскую, Шмідт, вось там «Плюк» из Петтефлета. Ну, карацей, класна просто. І, ну, вот я нават не ведаю, чаму ўсё ж гэтыя кніжкі гэтых аўтараў, Надзея, атрымліваюцца нашым дзецям беларускім, так, сучасным дзецям больш блізкія. Ну, я б не размяжоўвала, я думаю, што я б не размяжоўвала, бо літаратура, яна ўсё ж такі не наднацыянальна, асабліва дзіцячая. Таму тут такіх межаў няма. Я думаю, што і ў нас у Беларусі будуць і ёсць насамрэч і класныя ілюстратары, і класныя аўтары, якія потым будуць перакладацца на іншыя мовы і будуць цікавы, могуць быць цікавымі ў Швецыі. Бо літаратура дзіцячая, яна такая універсальная, і калі яна сапраўды цікавая і добра, якасна напісаная. Слухайце, ну вось я б не сказаў, што, напрыклад, тая ж «Піпі Доўгая Панчоха», яна абсалютна не гадуе, не выхоўвае, нягледзячы на тое, што, магчыма, там не закладзены нейкі такі наратыў, не, але свабода мыслення, вось свабода дзяцінства, да, ну гэта Нет, ўсё таксама тое, што маленькі чалавек можа з этой кнігі ўзяць. Так, Павел, так тут я гэта не спрачаюся з гэтым. І Піпі насамрэч, яна такая, ну, класная, там нават, ну, гэта такая супер, але няма наўпроставых педагагічных нейкіх пасылаў: рабі так, і ты будзеш такім ці Ну да, я вось адразу прыгадаў нямецкую сказку. Прабачце, прабачце. Прабач. Відаць, перабіў, але часам праз Zoom гэта здараецца, да, потому что вось мы не бачым адно аднога. Я прыгадаў, падумаў, якую я ведаю нямецкую казку, прыгадаў адразу вось гэты пра гаршочак кашы, да, «Салодкая каша» яна называется, братоў Грым. І так, відаць, тут ёсць відавочная розніца, там ёсць такі наратыў. Вось чалавек сквапны, да яго трапіў гаршочак, ён не мог супакоіцца, і гаршочак заваліўся навокал кашай, ну, так? А Ну, тут але гэта мы ўжо як бы, я думаю, што гэта мы блытаем ужо казкі для народных казак ці для казак гэта, ну, традыцыйна ва ўсіх казках ёсць канец, там пачатак, героі добрыя, злыя, рысы розныя, гэта такія асаблівасці менавіта казак. А калі мы кажам пра проста чыста дзіцячы твор для дзяцей, то там, ну, важна, каб не было такога чыста наўпростага пасыла педагагічнага, бо калі мы згадаем гісторыю, як наогул у Швецыі з'явілася «Піпі Доўгая Панчоха». Не з першага разу выдавецтва, да якога звярнулася Астрид Лінгрен, надрукавала гэтую кнігу. І выдавецтва, якое адмовіла Астрид Лінгрен, вядомае зараз на всю Швецыю тым, што яно адмовіла Астрид Лінгрен. Тое, якое надрукавала, вядомае тым, што яно надрукавала гэтую рукапіс. Было вельмі шмат водгукаў у газетах, пісалі псіхолагі цэлыя артыкулы крытычныя пра тое, што чаму можа навучыць вашае дзіця «Піпі Доўгая Панчоха». Яна жыве адна дома, не слухаецца паліцэйскіх. Яна такая анархістка, яна паліць, там ёсць часткі, дзе яны на востраве і кажуць: «Дашліце нам табак, у нас кончыўся табак». Ну і карацей, такі пасыл, бо людзі былі прызвычайны да таго, што ў кнігах мусіць быць вось гэты вось урок, ну, нешта для дзяцей, што проста відавочна бачна. А у Піпі яна такая анархістка, феміністка, можна нават з цяперашняга часу, калі мы туды глядзім назад, абсалютна актуальная кніжка, прайшло 75 гадоў, да сей пары яна вельмі актуальна. Я жадаю, каб кожная дзяўчынка, кожны хлопчык гэтую кніжку прачытаў, таму што яна, праўда, пакіне след і дасць дзецям такую свабоду адчуць. Мне здаецца, што з іншага боку у нас ёсць яшчэ такая дзіцячая літаратура, як, напрыклад, Аркадзь Гайдар, якога, ў прынцыпе, нашае пакаленне, мне здаецца, ну, мусіла чытаць у дзяцінстве. Я ўжо не памятаю нічога такога. Сённяшнія дзеці, магчыма, не ведаюць, і іх там не прымушаюць, і не стаіць на кожнай палічцы кніжнай гэты Аркадзь Гайдар, там, Ну, Тимур и его команда, «Мальчишки-бальчиш», «Вайсковая тайна» і гэтак далей. Ну, але тым не менш, казкі, якія даюць нават нейкую палітычную мадэль паводзінаў, нейкі, ну, вось такі патрыятызм вучыць самаахвярнасці ў імя чэснасці, да. Ці ёсць зараз такія, ну, потому что Гайдар, ён, конечно, пры ўсёй павазе, маральна састарэў абсалютна. Не, ну, у тым же «Эмілі» з Лённеберга там вельмі там ёсць моманты самаахвярнасці і проста такіх паводзінаў ад дзіцяці, што, ну, там Паша Гайдар, я табе скажу, адпачывае нават. Ясна. Ну, адразу бачна, у каго ёсць дзеці, а ў каго няма. Апошняе, што я памятаю з дзіцячых казак, это Аркадзь Гайдар. Паша, это не казкі, Якое это чытаў там? апавяданні. Ну, Насамрэч, Паша, зараз такія дзеці, што іх, па-першае, не прымусіш чытаць тое, што ім не падабаецца. Па-другое, ну, яны проста не будуць гэтага чытаць. Ну, яны прачытаюць урывак, там, калі трэба штосьці па школьнай праграме, яны прачытаюць у скарачэнні ці так. І гэта, праўда, вялікі камплімент пісьменніку. Я не ведаю, самы вялікі зараз, што можа быць, гэта калі дзіцёнак чытае, проста не адрываючыся, кнігу. Ну, Бо мы хаця б ён чытае, прынамсі. Да. Так, ці хаця б чытае, бо зараз так, праблема ў тым, як зрабіць, каб дзеці чыталі кнігу яшчэ. Надзея, дарэчы, у нас заяўленыя ў праграме чытанні, ну, з вашага боку чытанні, з нашага боку слуханні. Вось у жывым эфіры зараз у нашым, ну, прынамсі, мы так планавалі, што Надзея Кандрусевіч зачытае урывак з кнігі Сары Лундберг «Птушка ўва мне ляціць куды захоча» у сваім перакладзе на беларускую мову. Ці гатовыя вы зараз здзейсніць гэта? Ну, бо у нас сапраўды творчая кухня, тут звычайна творы так ці інакш чытаюць. Ну так, гатова прачытаць урывак з кнігі «Птушка ўва мне ляціць куды захоча». Можа, я проста крышачку некалькі словаў раскажу спачатку пра гэтую кнігу, пра Сару. Сару Лундберг я пачала перакладаць у 12 годзе. Яе кнігі пра дзяўчынку Віту Белую Крэску, якая дзяўчынка, якая малюе на дарозе белыя крэскі. І там цэлая серыя, чатыры кнігі ўсяго, выйшла па-беларуску дзве. І я з таго моманту, таксама мы пасябравалі асабіста з Сарай, і я пачала сачыць за яе творчасцю, і некалькі гадоў таму я убачыла, дакладней, мне атрымала ў падарунак ад Юі Вісландер гэтую кнігу «Птушка ўва мне ляціць куды захоча». Яна мне дапамагла таксама, яна мяне вельмі асабіста закранула гэтай гісторыяй. Гэта гісторыя натхнёна, Сара тут і ілюстратарка, і аўтарка. Яна натхнілася гісторыяй шведскай мастачкі Берты Хансен, якая жыла на пачатку 20 стагоддзя ў Швецыі. У той час атрымаць мастацкую адукацыю для жанчыны амаль было немагчыма, бо Швецыя такая сялянская краіна, складалася з хутароў, дзеці вырасталі, дапамагалі бацькам па гаспадарцы, дзяўчынкі потым выходзілі замуж і заводзілі сваю ўласную сям'ю і ўжо заставаліся і гадавалі сваіх дзяцей і працавалі па гаспадарцы. Таму звычайна дзяўчынкі скончвалі там базовую нейкую пачатковую некалькі класаў, і ўсё. Тут дзяўчынка марыць пра тое, каб стаць мастачкай, яна вельмі любіць маляваць, атрымлівае гэта асалоду. Але яна жыве на хутары разам са сваімі бацькамі, тата, ёсць у сям'і яшчэ дзве старэйшыя сястры і малодшы брат, то бок чацвёра дзяцей. У той час у Швецыі была пандэмія, амаль як цяпер, але хвароба была туберкулёз, сухоты. Амаль кожны чацвёрты паміраў ад сухотаў. І цяпер, ну, як Сара, напрыклад, яна прыязджала ў Беларусь, сказала, што сухоты закранулі амаль кожную сям'ю. То бок у мінулым кожнай сям'і ёсць хтосьці, хто памёр ад сухотаў на пачатку 20 стагоддзя. І ў гэтай кнізе мама Берты, яна хварэе на сухоты, яна ніколі не бачыла маму задзею. Так, ляжыць у ложку, і дзяўчынка думае, што усе яе малюнкі, яна вельмі любіць рабіць птушак з гліны, яна думае, што гэтыя рэчы будуць дапамагаць маме, дапамогуць ёй выздаравіць, паправіцца. Тата, вядома, супраць таго, каб дзяўчынка ішла вучыцца далей. То бок тут уже такі канфлікт у кнізе. Мама памірае, і ёсць адзін чалавек у наваколле гэтай дзяўчынкі, доктар, які разумее яе і падтрымлівае, і кажа бацьку, што яна дазвольце ёй пайсці далей вучыцца. І я хочу прачытаць кавалак з кнігі, які, на мой погляд, такі кульмінацыйны, калі Берта вырашае не слухацца бацьку і такі паказаць свой унутраны пратэст і ісці далей па жыцці за сваёй марай, паспрабаваць прынамсі, што з гэтага атрымаецца. Раптам ува мне нешта выбухае. Не разумею, як я наважваюся. Ведаю, што тата разлуецца ізноў. Але я адыходжу ад пліты, бяру кнігу і сядаю чытаць. Ва ўсім доме пахне гарэлым. Хтосьці кліча мяне, але я раблю выгляд, што не чую. Раптам з'яўляецца тата. Ён вырывае ў мяне кнігу, стаіць і злосна крычыць. Я мушу сказаць прабач, але не магу. Я проста упарта шапчу. Я памру, як мама, я памру, калі застануся тут. Пасля выпадку з гарохавым супам усё мяняецца. Тата маўчыць. Я зноў бягу да вялікай канавы. На дне блішчыць блакітная гліна. Я бяру кавалачак. Гліна лепіцца сама. Я нічога не раблю. Усё адбываецца само па сабе. Раптам рух у маіх далонях. Птушынае сардэчка пачынае біцца. Крылы спрабуюць распрасцерціся. Мне страшна, што я іх зацісну. Я раскрываю далоні, птушка ўзмахвае крыламі і ляціць. Калі я вяртаюся дадому, тата сядзіць у кухні. Ён выглядае вельмі старым. У яго руках мае малюнкі. Я ж думала, мы іх выкінулі. Ён іх захаваў? «Берта», — кажа ён, асцярожна разгладжваючы паперу. Потым падымае на мяне вочы. «Я гаварыў з доктарам. Мо не такая ўжо і дурная ідэя, каб ты паехала вучыцца. Мы тут і самі дамо рады». Я не ведаю, што сказаць. Ён працягвае мне руку, яна сухая і цёплая. Я сядаю побач. Ён крыху кпіць з мяне. «Спраўнай гаспадыні з цябе ўсё адно не будзе». Дрыжыкі па ўсім целе. Я вельмі хачу пачаць маляваць, перанесці ўсё на паперу, не страціць ніводнай дэталі. Неверагодна, але я паеду. Мне страшна, я баюся, але ў мяне ўсё атрымаецца. Ува мне жыве птушка, якая ляціць, куды захоча. Калі лета сканчваецца, я еду у новую школу, у іншае месца, туды, дзе я магу быць сабой. Ну так, да слёз. Вось такая кніга неверагодная, і у ёй ёсць пасляслоўе, якое расказвае гісторыю мастачкі. І у гэтым годзе у кастрычніку прыязджала Сара Лунберг, аўтарка і ілюстратарка гэтай кнігі. Мы ладзілі выставу ў Цэнтры сучаснага мастацтва з ілюстрацый з гэтай кнігі. І таксама яна чытала лекцыю, праводзіла розныя майстар-класы і расказвала, як яна стварала гэтую кнігу. Гэта, канешне, вельмі цікава. Я спадзяюся, яна прыедзе яшчэ, бо у нас запланавана пасля пандэміі вялікая выстава яе твораў і вялікая выстава ілюстрацый з яе твораў. Бо ў гэтым годзе, у 2019 годзе, ў Швецыі выйшла яе новая кніга, якая называецца па-шведску «Duk sommar». Гэта кніга Пра лета нешта, так? Вельмі незвычайная тэма, бо ўсё дзеянне адбываецца ў псіхіятрычнай бальніцы. У сям'і хварэе тата, у яго дэпрэсія, і дзяўчынка ездзіць да таты, там знаёміцца з дзяўчынай, якая там жыве, і пачынаецца гісторыя сяброўства. Гэта таксама вельмі такая кранальная гісторыя, незвычайная, з незвычайнымі ілюстрацыямі, вельмі прыгожымі. Таксама спадзяюся, яна выйдзе па-беларуску у гэтым годзе ці ў наступным, і мы ўсё ж такі зробім вялікую такую зборную выставу Сары ў Менску. Ну то вось урывак, які вы прачыталі, Надзея, ён вельмі сур'ёзны. Як на мяне, так нават зашмат сур'ёзны для дзіцячай літаратуры, зноў жа ў маім разуменні. Ну так, гэтая кніга, яна і для дарослых таксама, для тых, хто любіць незвычайныя ілюстрацыі, такая гэта нават авангардная ў нечым ілюстрацыі. Тут складаны тэкст, складана, і тэкст, у сэнсе складаная тэма на складаныя тэмы. Таму гэта кніга для дзяцей, якія там 9 плюс, 12 плюс, ужо бацькі самі мусяць адчуваць, у якім узросце з дзецьмі можна чытаць гэту кнігу, але яна ў той жа час, нягледзячы на тое, што тэма складаная і сур'ёзная, яна таксама вельмі натхняльная. То бок пасля гэтай кнігі ты паплачаш і хочацца ўзяць і ісці за сваёй марай, ці ляцець, расправіць крылы проста і ляцець за сваёй марай. Я думаю, што я вельмі спадзяюся, што яна натхніць шмат якіх людзей, шмат якіх дзяўчынак, хлопчыкаў, а проста ісці, знайсці, слухацца сваё сэрца, як бы гэта банальна не гучала, але ісці за сваімі жаданнямі, проста натхніцца гісторыяй. Яшчэ адна вялікая тэма, якую мы мусім сёння закрануць у размове на нашай творчай кухні, гэта кнігавыдавецкі працэс. Вось, я думаю, што як і ў любым іншым бізнесе, выдаваць нешта забаўляльнае нашмат больш, як бы сказать, мэтазгодна з фінансавага гледзяшча, чым нешта сур'ёзнае, і нават такое. Цяжкая, як, напрыклад, тая кніга, пра якую мы толькі што размаўлялі. Ну вось як усё ж такі знайсці ў сабе сілы адмовіцца ад нейкай папсы, да, і пачаць займацца сур'ёзнымі кнігамі? Ну, наогул, калі казаць пра кнігавыдавецкі бізнес у Беларусі, хоць гэта і выдавецтва, гэта бізнес. Бізнес мусіць прыносіць прыбытак, то бок грошы. Мы ўсе выдатна разумеем, што калі ты вырашаеш друкаваць кнігі па-беларуску, то гэта ўжо напалову сацыяльны нейкі праект, напалову сацыяльны бізнес. Таму што мы ўсе выдатна разумеем, што ў нас у краіне дзве мовы, не ўсе бацькі гатовыя набываць сваім дзецям кнігі на беларускай мове. То бок гэта пэўныя рызыкі, пэўны выбар, які робіць выдавец, калі ён вырашае рабіць кнігі па-беларуску. Гэта першае. Па-другое, сістэма, ну, так, сістэма, у якой працуюць выдаўцы, гэта, ну, я думаю, што шмат ужо зараз апошнім часам кажуць пра гэта і выдаўцы, калі ў краіне падатак на кнігі такі ж самы, як і на гарэлку, гэта таксама дадае складанасцяў. То бок людзі выбіраюць гарэлку. Так, ну, прасці, 20% на кнігу, і 20 кнігі вельмі дарагія, калі наклады у параўнанні з кнігамі, якія друкуюцца па-расейску, калі адна і тая ж кніга выходзіць па-руску і па-беларуску, то па-беларуску, вядома, наклад будзе меншы, з-за гэтага сабекошт кнігі атрымліваецца большы. Чым Плюс больше яшчэ наклад, падатак. меншы сабекошт кожнага канкрэтнага асобніка. Тут таксама працуе гэта. Так, калі у цябе наклад 10 тысяч, то кніга каштуе менш, калі 1000 ўсяго, то больш. Плюс дзяржава, як бы, на жаль, не робіць нічога, каб абараніць, падтрымаць, дакладней, падтрымаць і плюс абараніць беларускую мову у такой сітуацыі, а падтрымаць беларускіх выдаўцоў незалежных, зменшыць падатак на беларускія кнігі. Гэта першы крок, які можа зрабіць дзяржава, каб падтрымаць беларускую мову. Ну вось па вашых назіраннях, ці склаўся ўжо вось гэты рынок беларускамоўнага чытача, тых людзей, якія, наадварот, мэтанакіравана шукаюць, чакаюць беларускія кнігі? Ці ўсё ж такі ён яшчэ малы і не можа забяспечыць бізнес, ну, такім сталым попытам і абаротам? Так, ну, тут ёсць два моманты. Такія людзі ёсць, якія пастаянна размаўляюць па-беларуску з дзеткамі, якія хочуць сочыць за тым, што выходзіць новага, і яны, ну, як бы фанаты проста. Яны чакаюць кніжак, гэта адчуваецца такая падтрымка, і я вельмі ўдзячная ўсім, гэта такія фанаты выдавецтва, фанаты дзіцячых кніг. Я ведаю, што яны чакаюць і кнігі, якія будуць выходзіць па-беларуску дзіцячыя і ў іншых выдавецтвах, і ў Кнігазборы, і Янушкевіч, і ў Коскі. Яны скупляюць усё проста, што выходзіць па-беларуску для сваіх дзетак. Ёсць кнігі, але зараз з'яўляюцца і, чым больш, ну, это мои ўласныя назіранні, чым больш я друкую кніг па-беларуску, калі іх ужо стала 6, 7, 8, 9, 10, кола гэта пашыраецца. То бок пашыраецца, ёсць людзі, якія ў жыцці размаўляюць па-руску, і гэта абсалютна нармалёва, калі яны выбіраюць проста гэтую кніжкі дзіцячыя, каб пачытаць дзецям, каб дзеці не забываліся, напрыклад, беларускую мову. Гэта класна. Ну і насамрэч, здорава, калі мы здолеем неяк пашырыць гэты рынок і зрабіць так, каб гэты кнігі набывалі як мага больш людзей. Ну і другі момант, сярод тых кніг, які ты выдаеш, ёсць кнігі, якія больш папулярныя, як, ну, Павел сказаў, папсовыя, ці якія, магчыма, сталі ў мяне, напрыклад, такія папсовыя, ну, яны не папсовыя, але гэта кнігі пра Мамуму і Крумкача, ці, напрыклад, кнігі пра Пэцана і Фіндуса, якія ўжо ўсе ведаюць. Вось, напрыклад, гэта новая кніга, літаральна з друку. Гэта кнігі, якія, ну, такі бренд ужо склаўся, іх ужо ўсе ведаюць, іх лягчэй прадаць, іх набываюць усе. І за кошт гэтых кніг я магу дазволіць як выдавец друкаваць кнігу, якая менш папулярная, аўтар менш папулярная, ці фармат кніг, напрыклад, Лена Андерсон, мы амаль не ведаем гэтага аўтара, гэта першая яе кніжка па-беларуску. Але ў мінулым годзе яна святкавала 80 гадоў у Швецыі. Гэта супер класны, цікавы аўтар, ілюстратар. У яе безліч цікавых кніжак, і гэта кніжка для зусім маленькіх дзетак. То бок у нас такіх кніжак папросту такого фармату амаль не было. І таму такую кніжку прадаць, ну, вось такія вось карцінкі тут у гэтай кніжцы, цяжка нават, ну, то бок дзяўчынка застаецца з бабуляй, і яны цэлы дзень робяць, вось што яны робяць цэлы дзень. Ну, і нейкія такія простыя словы. Такую кніжку нашмат цяжэй прадаць ці просто зрабіць так, каб людзі ўспрымалі яе як штосьці натуральна, бо у нас папросту да гэтага не прызвычаіліся, што гэта кніжка. Таму калі спалучаць, выдаваць такую больш масавую літаратуру ці нават яна, ну, але яна у той жа час, яна адначасова, яна вельмі якасная і якасна зробленая і цікавая, але яна просто больш папулярная ўжо, і ў Швецыі яна больш папулярная, і у нас яна папулярная, і таксама дзякуючы, што яна была перакладзена ўжо на рускую мову таксама. Мне здаецца, што калі спалучаць, выдавец дакладна ніколі не стане, ну, таким заможным чалавекам, потому что частку прыбытку Всё будзе так. Да, частку прыбытку, які ў яго мусіў бы заставацца ад выдавецтва, выдання вось гэтых папулярных кніжак, ён укладае у тое, што для душы і, ну, для такога, скажем, ну, элітнага чытача, назовем гэта, прасунута, да, не будзем слова элітнага, яно такое крыху, ну, зацяганае, вось, але для прасунутага чытача. Як увогуле з гледзішча бізнеса кнігавыдавецкі бізнес, ён дазваляе, ну, хлеб з маслом есці, ці ўсё ж такі гэта дзейнасць, ну, такая апостальская, да, прасоўванне культуры без ну, нейкага фінансавага выхаду для сябе? Ну, у мяне пакуль і выдавецтву толькі ўсяго было у 5 сакавіка, быў дзень народзінаў Коскі, было 2 гады. Таму я пакуль ўсё навобмацак, як маленькі коцік, спрабую намацаць, дзе якія кніжкі прадаюцца лепш, дзе ты можаш атрымаць больш прыбытку, каб яго скарыстаць у іншым праекце. Як я ўжо сказала, шмат што я не ведала, я вучуся, для мяне шмат што новага, таму я пакуль не магу казаць, я могу толькі казаць пра тое, што некаторыя кнігі больш паспяховыя, а не, і я з іх атрымліваю прыбытак, так, а некаторыя не. Ну, напрыклад, на каляды мы рабілі калядную кніжку «Калядны гном» пра Свена Нурдквіста, «Калядны гном» для Фіндуса. Мы рабілі прадзамову на Вуллі, і мы прадалі там палову наклада толькі праз папярэднюю замову. Зараз я спрабую, ну, я разумею, што зараз пандэмія, эканамічна стан складаны, шмат хто не ўпэўнены ў заробку ў будучыні, шмат хто страціў працу ці скараціў працу. Таму мы, напрыклад, першы раз паспрабавалі зрабіць кнігі ў мяккіх вокладках. Я хочу паглядзець на рэакцыю, але кошт значна за гэтага мы значна змаглі зменшыць сабекошт кнігі, і мне цікава паглядзець на рэакцыю людзей: яны будуць успрымаць гэта як кнігу ці як часопіс, напрыклад, можа быць, ці у нас атрымаецца рабіць такі два варыянты: мы будзем друкаваць тысячны наклад, але 500 рабіць у цвёрдай вокладцы, яна будуць каштаваць, напрыклад, 20 рублёў, і у мяккай яна будзе каштаваць 10 рублёў. Ну, вось зараз мы робім папярэднюю замову на Вулі адначасова двух кніг. На працягу 3 тыдняў можна замовіць дзве кнігі паасобку ці адначасова для маленькіх. Вось гэта кнігу я ўжо паказвала, «А ты так можаш, Пэцэн», і вялікая кухарская кніга, дзе сабраны рэцэпты, якія сустракаліся ў гісторыях пра Пэцэна і Фіндуса раней, а таксама шмат розных незвычайных такіх традыцыйных шведскіх рэцэптаў. Таму мы, ну, але кнігі будуць у мяккіх вокладках. І я, шчыра кажучы, бачыла кнігу, адна кніга ўжо амаль надрукаваная, я бачыла, і я трошкі хвалююся, мне цікава паглядзець, якая будзе рэакцыя людзей, бо яна не ў цвёрдай вокладкі. Непрывычная. Ну, яна фармат, мы захавалі арыгінальны фармат, але зрабілі яе ў мяккай матавай вокладцы, яна будзе лёгкая. Ну, паглядзім, якая будзе рэакцыя і як мы будзем далей працаваць. Калі, напрыклад, людзям спадабаецца гэты крок, што кнігі больш танныя, а галоўна, што унутры, ну, ці такое задаволіць, то будзем працягваць, напрыклад, камбінаваць і рабіць розныя варыянты. Надзя, а які самы вялікі наклад за гэтых 2 гады, што гэта была за кніга? У мяне ўсе наклады пакуль я рабіла 1000 асобнікаў. Вось. Ну і некаторыя кнігі просто прадаюцца нашмат хутчэй. Напрыклад, кнігі пра Маму Муі, яны ўжо, ну, першыя кнігі, іх ужо амаль няма ў мяне. А вось, напрыклад, кніжка «Кардонка» для зусім маленькіх, яна прадаецца горш, ці «Йордзіс», кніга Юі Вісландер, ці кніга пра дзюны Роуз Лагеркранц, гэта невядомая кніга, хаця невядомая аўтарка ў нас, але яна цікавая, там гісторыя для дзетак, які ходзяць вось у пачатковую школу, там можна лёгка па ёй вучыцца чытаць, і там серыя кніг, але яна чамусьці, ну, з-за таго, што невядомая аўтар, напэўна, ілюстратар, яна прадаецца горш. Ну, то бок просто па продажах я магу бачыць, якія кнігі прадаюцца хутчэй, якія не, якія больш паспяховыя, якія менш паспяховыя. Надзея, прабач, Марыя, Калі ласка. вось скажыце, а ці ёсць зараз у Беларусі кнігі дзіцячыя, якіх няма па-руску, немагчыма прачытаць, але ёсць па-беларуску? Давайте іх парэкламуем, ну, таму што тут-то, ну, калі яны ёсць, потому что тут-то у людзей не будзе выбара. Хочаш прачытаць? Чытай па-беларуску, і ўсё. Юі Ці сочыце, Вісландер. дарэчы, вы за Ну, гэтым? вось, кніга «Йордзіс» Юі Вісландер, яе няма па-руску, яна не перакладзеная яшчэ. Вось так. Усяго тры часткі. Гэта кніжка пра Юя Вісландер, гэта аўтарка кніг пра Маму Мую, Крумкача. Яна ў гэтай кнізе апавядае пра сваё дзяцінства ў Стакгольме у 50-х годах у Швецыі. Але яна апісана вельмі дзіцячай мовай, то бок апавядае дзяўчынка, якой 9 год. Яе завуць Йордзіс. І мала хто ведае, што сапраўднае імя Юі гэта Йордзіс. То бок яна узгадвае сваё ўласнае дзяцінства. Расказвае розныя гісторыі, якія з імі здараюцца. І ўсяго у серыі тры кнігі. «Йордзіс едзе да бабулі на лета» і «Йордзіс ідзе ў школу у восені». На жаль, за пандэміі мы трошкі не змаглі да гэтага лета выдаць вось гэту кнігу. У нас яна была запланавана на травень, але з-за карантыну, за ўсяго вось гэтага настроя у нас гэта не атрымалася. Ну, але я думаю, што яны выйдуць да наступнага лета, ці разам мы іх зробім, гэтыя кнігі. Ну что, Паша, можна Марія, я яшчэ хацела, я пытанне? цябе перабіў. Надзея, ці вось ёсць у вас нейкія там такія шляхі выйсця да беларускіх школ, да там настаўнікаў, каб вось калі, напрыклад, дзецям даюць спіс літаратуры на лета, каб туды трапляла вось менавіта і літаратура, якую прадстаўляе, так, прапануе «Коска», выдавецтва «Коска» для дзяцей. Вось ці вось і было такое, быў такі момант? Ну, насамрэч, я працую з бібліятэкамі дзіцячымі у Менску. Гэта звычайныя дзіцячыя бібліятэкі, сістэма дзіцячых бібліятэк. Усе кнігі трапляюць туды, у бібліятэцы. То бок усе кнігі выдавецтва «Коска» можна ўзяць у дзіцячых бібліятэках. Усе кнігі майго выдавецтва можна ўзяць у публічных дарослых бібліятэках Менска. І таксама яны замаўляюць актыўна кнігі «Коскі». На жаль, па рэгіёнах толькі некаторыя актыўныя бібліятэкары самі дасылаюць замовы, і мы дасылаем. З гэтым складана, бо няма сістэмы такой цэнтралізаванай, з якой б працы выдавецтва ў маленькіх рэгіёнах, і няма такой схемы супрацы маленькіх бібліятэк і выдавецтва, таму з гэтым складаней. У школах, на жаль, таксама пакуль гэта хутчэй ініцыятыва прыватная настаўнікаў, якія ці самі чыталі, ці дзеці ім прыносілі. Ну, напрыклад, мой сын вучыцца ў 23 гімназіі, там настаўнікі ўжо даўно склалі свой уласны альтэрнатыўны спіс на лета дзецям, і ён цалкам амаль складаецца з перакладаў. Там і «Мумі-тролі», і Карлсон, і Піпі. Ну, калі мы кажам пра беларускую мову, там усе кнігі пра Маму Му, пра Пэцэна ёсць, і Віта Белая Крэска Сары. Таму пакуль што, на жаль, гэта прыватная ініцыятыва настаўнікаў. Я вельмі хачу, я пастараюся зрабіць нешта, буду думаць, як трапіць вось туды, вось, Легальна ці не нейкімі акружнымі шляхамі да настаўнікаў. Буду вельмі проста ўдзячна ўсім, хто, можа быць, падкажа мне ці таксама бацькам, якія будуць прыносіць гэтыя кніжкі, перадаваць настаўнікам пра сваіх дзяцей у звычайных, хто вучыцца ў звычайных школах і гімназіях, напрыклад, там кнігі пра Йордзіс, яна цалкам падыходзіць для самастойнага чытання, ці там кніга пра Дзюна таксама падыходзіць для самастойнага пазакласнага чытання. Былі такія выпадкі ў мінулым годзе, калі бацькі, проста незнаёмыя мне людзі, пісалі ў выдавецтва «Коска» паведамленне, што мы хочам набыць усім дзецям у класе ў падарунак Класна. кнігі пра Мамаму і замаўлялі там на ўвесь клас 30 кніжак пра Мамаму проста ў падарунак. Потым настаўніца казала іншай настаўніцы, тая настаўніца кажа: «Ой, нашаму класу трэба». І так з некалькіх школ проста вось такім сарафанным радыё одна настаўніца камусьці сказала, іншай настаўніцы, і у меня так было, напрыклад, замоў 10 з школ у падарунак ці на каляды, напрыклад, калі замаўлялі дзецям падарункі, ці проста ў падарункі на дзень народзіна. Ну, мне, дарэчы, калісьці, мне здаецца, я скончыў чацвёрты клас, і так падарылі «Хронікі Нарніі». Ну, усім дзецям увогуле падарылі розныя кніжкі, і я дагэтуль гэта памятаю, дарэчы, таму што гэты падарунак, ну, ён сур'ёзна паўплываў на маё далейшае жыццё. Вось, Ну без так, жартаў. это вельмі добрая ідэя, таму што мы можам рабіць таксама такія сюрпрызы. Пяць кніг пра Мамаму ў першым класе ў падарунак розных, ты не ведаеш, якую ты атрымаеш. Ну, ці нейкія іншыя кніжкі, калі ты выбіраеш, замаўляеш, то. Ну, але пакуль, на жаль, усё залежыць ад саміх бацькоў ці ад настаўнікаў. Ну што ж, Марыя, ці ёсць пытанне яшчэ? Можа быць, яшчэ Надзея нам нешта пачытае? А я вось не ведаю. У нас была дамоўленасць на адзін фрагмент. На адзін? А, окей, я проста не ў курсе. Добра. Але мы можам адступаць ад дамоўленасці. Я магу расказаць трошкі пра планы выдавецтва. Давайте. Выдатна. Акрамя таго, што не атрымалася праз каранавірус, я так разумею, што што гэтыя планы атрымаецца? проста адсунуліся ў прасторы, у часе. Ну і ў прасторы, да, мы з імі пакуль што яшчэ не супалі. Што яшчэ плануецца? Ну, я проста хацела расказаць, што мы зараз такі час у выдавецтва выпрабаванняў, шмат чаго новага, мы спрабуем новае, акрамя таго, што мы паспрабавалі зрабіць кнігі ў мяккіх вокладках, мы яшчэ будзем спрабаваць выдаваць кнігі з іншых моваў. А сёння я падпісала дамову на выданне кнігі з нарвежскай, пераклад якой будзе рабіць Юлія Цімафеева. Таксама на А якая мінулым кніжка будзе, прабачце? Кніга Стэн Холя, яна ўжо, кнігі гэтага аўтара ўжо выходзілі ў выдавецтве Янушкевіч, «Лета Хармана». Гэта іншая кніга, называецца «Неба Анны». Гэта вельмі такая прыгожая, складаная гісторыя. Не буду пакуль спойлерыць, але кніга будзе вельмі прыгожая і вельмі такая цікавая, вельмі класная. Стэн сябруе з Сарай Лундберг. Яны сочаць адзін за адным, і у меня такая ёсць ідэя, мара, каб сабраць іх, магчыма, разам тут, у Беларусі, і яшчэ адну аўтарку прывесці разам з імі, аўтарку, якая рабіла ілюстрацыі да вось гэтай кнігі, Лінда Будестам, гэта фінская ілюстратарка. У меня такая ёсць мара прывесці Сару са Швецыі, Стэна Холя з Нарвегіі, а Лінду Будестам з Фінляндыі, каб яны разам тут зладзілі. Яны ўсе прыблізна, ім да 50 гадоў, яны аднаго ўзросту, яны сочаць адзін за адным, яны малююць у розных абсалютна стылях, але вельмі цікавыя, вельмі такія адметныя ілюстратары. Вось, таму гэта такі адзін праект будзе. А другі праект, таксама упершыню мы падпісалі дамову з французскім выдавецтвам. У нас будзе кніга з французскай мовы. Гэта кніга пра, яна будзе вось так вось выглядаць, яна ў мяне ёсць па-ангельску. Гэта будзе адразу дзве кнігі: правы хлопчыкаў, правы дзяўчынак, правы хлопчыкаў, правы мам і правы тат. І гэта кніга, яна такая будзе, гэта зусім іншая эстэтыка малюнкаў. Французскія аўтары ілюстратары, усе правы будуць распавядацца з пункту гледжання стэрэатыпаў. Напрыклад, хлопчыкі маюць права насіць доўгія валасы, кароткія валасы, хвосцікі. Хлопчыкі маюць права Вучыцца добра ў школе па мовах, напрыклад. Дзяўчынкі маюць права быць добрымі па матэматыкі, дзяўчынкі маюць права быць бруднымі. Ну і гэтак далей. То бок это такі дэкларацыя правоў хлопчыкаў, дэкларацыя правоў дзяўчынак і, адпаведна, мам і тат. Вось, і гэта будуць такія незвычайныя, мы будзем рабіць гэты праект сумесна з фестывалем дакументальнага кіно Watch Dogs, які праходзіць у Беларусі, і там разам з імі будзем ладзіць розныя такія семінары ці майстар-класы для дзетак вакол гэтых кніг. Потым мы ўпершыню, дакладней, не ўпершыню, бо ў мінулым годзе выходзіла кніга Дмітрия Астроцева «Отец и сын» па-руску у выдавецтве «Коска». Але зараз мы плануем, але тут у нас уже быў гатовы макет, то бок это цалкам рабіў праект быў Дмітрия Астроцева, кніга аднаго верша. Зараз мы ўпершыню будзем рабіць кнігу самі разам з беларускай аўтаркай, паэткай, перакладчыцай Марыйкай Мартысевіч. Гэта будзе кніга мама, якая будзе называцца «Мама тут». Для кніга вершаў, не зусім дзіцячых. Яна будзе і для дзяцей, і для дарослых. З ілюстрацыямі Андрэя Пакроўскага. І гэта зусім іншы досвед, бо гэта адрозніваецца ад таго, калі ты набываеш уже гатовы макет, калі ты ствараеш нешта новае, калі ты працуеш разам з дызайнерам над макетам, калі аўтар бярэ ўдзел актыўна вельмі, і я спадзяюся, потым будзе Марыйка браць актыўны ўдзел і ў прамоцыі гэтай кнігі. І ты ўжо працуеш з нашым беларускім аўтарам, ты хочаш паказаць, што мы таксама класныя, у нас таксама могуць выходзіць класныя кнігі, якія не горшыя за шведскі ці нарвежскі ці іншыя. Вось, таму гэта такі. Потым мы зараз актыўна працуем, і да восені спадзяемся, што ў выдавецтва будзе свой сайт. І можна будзе наўпрост прадаваць кнігі, хаця мы зараз вельмі ўдзячныя выдавецтву Янушкевіч. На сайце ёсць аддзел выдавецтва «Коска», дзе можна зайсці і набыць кніжкі па выдавецкіх коштах. Таксама на пляцоўках Сімвалбай нашы кнігі можна набыць, і Кнігібай, і іншыя у крамах кніжных. У Акадэм кнізе крыху ёсць. Акадэм кніга ва ўсіх крамах Белкнігі, прыватных маленькіх інтэрнэт-крамках, напрыклад, Сундучок детских книг, ну, Кніжная шафа і гэтак далей. Але у нас будзе, я вельмі спадзяюся, што у нас будзе свой сайт, дзе мы зможам Ну, казаць і пісаць пра навінкі, можна будзе наўпрост Ну, вельмі зручна будзе насамрэч. наўпрост прадаваць свае кнігі людзям. Надзея, скажыце, а ўвогуле зараз вось у беларускім выдавецкім бізнесе, як бы гэта сказаць, чалавек чалавеку волк ці ўсё ж такі ёсць нейкая взаемападтрымка? Ну вось ваш выпадак з Янушкевічам кажа, што нейкая ўзаемападтрымка найхутчэй ёсць. Да? Ну, Але як яно вось? Ну, яно Канкурэнцыя адчуваецца? насамрэч усё залежыць. Ну, гэта класна, канкурэнцыя гэта заўсёды, як у кожным бізнесе, гэта класна. Хто Але лепш часам выдасць, больна. хто танней, хто цікавей. Але мы ж усе знаходзімся ў такім умоўным гета, у маленькім свеце, дзе кніжак хопіць, у перакладаў кніжак хопіць на ўсіх, як любіць казаць Андрэй Янушкевіч, нам усіх хопіць на ўсіх. Таму мы, канешне, я вельмі ўдзячная за падтрымку, ну, прыватнасці, напрыклад, выдавецтву Янушкевіч, за тое, што, ну, вось, напрыклад, можна мае кніжкі выдавецтва «Коска» набыць у яго на сайце. Мы адзін аднаго падтрымліваем, калі набываюць мае кніжкі і звяртаюць увагу і на яго кніжкі, якія выходзяць у яго. Прытым мы выдаем кніжкі трошкі, ну, кожны заняў нейкую сваю нішу. У мяне больш перакладаў, у яго больш, таксама шмат перакладаў, але ён выбірае там сваю нейкую нішу. Выдавецтва «Кнігазбор» таксама выдае дзіцячыя кнігі і таксама Дарэчы, я Янушкевіч друкавала свае пераклады ў выдавецтва «Кнігазбор» да таго, як я паспела надрукаваць кнігі ў выдавецтве «Логвіна», у выдавецтве «Кнігазбор» да таго, як з'явілася «Коска». Таму, ну, пакуль я не у мяне толькі быў пазітыўны нейкі вопыт, досвед працы, супрацы з іншымі беларускімі выдавецтвамі. Янушкевіч таксама зайшоў на вашу тэрыторыю з Гары Потэрам, напрыклад, на тэрыторыю дзіцячай літаратуры, і зайшоў вельмі паспяхова. Я спадзяюся, што і, прабачце, калі ласка, да, я спадзяюся, што гэта Ваша гісторыя, яна паўторыцца і там, і выданне, паспяховае выданне Гары Потэра дазволіць выдавецтву выдаць шмат кніжак, ну, вось, не попсы, да, у маёй тэрміналогіі такой дылетанцкай. Вось. Так. Мне здаецца, што мы ўсё, пра што мы збіраліся паразмаўляць, паразмаўлялі. Таму ізноў жа я запытаюся ў Марыі, ці ёсць якое пытанне, ці ёсць чым дапоўніць нашу размову. Вось. І калі няма, то я думаю, што мы можам завяршыць нашы пасядзелкі чарговыя на творчай кухні. Марыя. Ну, хіба што у Надзеі можна запытацца, вось, што яна раіць зараз з дзіцячай літаратуры пачытаць вось гэтым самым дзецям, якія зараз нічога не робяць, ганяюць вось тут на вуліцы, крычаць. Как лета, што звярнуць увагу? Ну, насамрэч, я ж, ну, я параіла дзецям гуляць на вуліцы і катацца на роварах і вадзяцца. Вось, ну, калі такое надвор'е, класна. Не такого адказу. Рэдкае, так. Да? Да, але калі ўжо там дождж і зусім сумна, то, конечно, я раю пачытаць і кнігі выдавецтва свайго «Коска», напрыклад, для маленькіх дзетак кніжкі пра маму Муці, пра Пэцэна і Фіндуса, для больш старэйшых кнігі Сары, Йордзіс, «Маё шчаслівае жыццё», кнігі пра звяроў, вершы Ульфа Старка. Ну, таксама кнігі ўсіх іншых беларускіх выдавецтваў, таго ж Гары Потэра, ці у Андрэя Янушкевіча выходзіла шмат цікавых кніжак з польскай мовы, перакладаў. «Лета» Гармана, Сцена Холя можна чытаць летам, бо гэта апошняе лета хлопчыка перад школай. Вось. Ну а так, калі добрае надвор'е, я свайго дык выганяю на вуліцу з сябрамі гуляць. Ясна, галоўнае — отобрать телефон, я так думаю. Вось, што. Ну, Паша, ты таксама адстаеш ад жыцця. Зараз такія бацькі, што, ведаеш, тэлефон толькі па раскладу альбо ўвогуле кнопачны, з якім асабліва не папантуешся. Что за концлагер у цябе дома, Марыя? Ладно. Сябры, на гэтым скончым. Мне здаецца, што вельмі пазітыўна. Мне здаецца, што той, хто паслухае гэтую размову, па-першае, адкрые для сябе шмат вельмі цікавых кніжак. Ну і па-другое, атрымае ўяўленне пра тое, што адбываецца, ну, у няхай сабе і вузкім, але тым не менш сегменце беларускага кнігавыдавецкага бізнеса, гэта выданне літаратуры для дзяцей. Дзякуй вялікі Надзеі Кандрусевіч, перакладчыцы і выдаўцу, што пагадзіліся пасядзець з намі на творчай кухні. Гэта была вельмі цікавая гадзіна. Так, Дзякуй. дзякуй, Надзея. Мне падаецца, пачакай, Паша, што трэба яшчэ нагадаць, каб людзі заходзілі на «Улей», праўда? І зараз можна падтрымаць акурат кампанію. Так, я вельмі ўдзячна ўсім, хто падтрымлівае у гэты такі няпросты час наша выдавецтва маленькае, бо кожную кнігу, якую набываюць людзі, яна дазваляе нам друкаваць наступныя кнігі. Ну, і гэта сапраўды падтрымка, якую мы адчуваем. Яшчэ можна 2,5 тыдні замаўляць кнігі на «Вуллі», і 26 чэрвеня мы будзем іх ўжо раздаваць людзям. Гэта такія па папярэдняй замове, там кнігі будуць па адмысловым, больш танным кошце, потым кнігі можна будзе набыць у крамах звычайных, там, дзе звычайна мы прадаем свае кнігі. Добра. Дзякуй. Марыя, перабіла меня, калі я хацеў падзякаваць табе за то, што ты таксама правяла з намі гэтую гадзіну. Ну і сам сабе таксама падзякую, Павел Дзякуй Шайгу. табе, Паша, таксама. Так. Дзякуй вам. Ты зараз цяпер ведаеш, што За Гайдара кампанію. дзеці сучасныя не чытаюць. Так, цяпер я буду ведаю, што будуць чытаць мае дзеці, калі яны нарэшце калі-небудзь з'явяцца. Вось. Дзякуй усім, хто слухаў нас, Еўрарадыё і беларускі пэн-цэнтр падрыхтавалі для вас гэты эфір. Наступная творчая кухня, як звычайна, у аўторак у 19 па мінскім часе. Ну а цяпер усім да пабачэння. Шчасліва. Пакуль.